Вітаю вас, мої шановні сябри, на каналі Вохра Сервіс. Віншую вас з надиходячим Новим годом, з надиходячими новогодніми святами. У Новому годі пожадаю вам, каб ваші лічбові девайси справно дарили вам радость користання, каб яны не падали, не билися, каб вам потрапляліся заўсёды спраўныя падзарадкі і кабелі, і каб усялякія лічбавыя глюкі абміналі вас. Ну а сёння на нашым сервісным стале знаходзіцца планшет ад кампаніі Samsung Galaxy Tab 3 SMT311. Да мяне звярнуўся чалавек і замовіў мне замену акумулятора у планшеце Samsung. Калі я яго запытаў: «Саня, а ты упэўнены, што акумулятор вінаваты ў тым, што планшет працуе не так, як патрэбна?» Ён упэўнена адказаў, што так, упэўнены. Расказаў мне пра хуткі разрад акумулятора, пра тое, што ён можа суткі набіраць зарад і увогуле не набраць яго. Сказаў, што вывучаў дадзеную тэму ў інтэрнэце, таму 100% дохлы акумулятор. Ну што ж, нібыта ўсё сыходзіцца, падумаў я. І падчас адной з вылазак на рынок Ждановічы за запцацкамі набыў яму новы акумулятор. Планшета я яшчэ не бачыў. Планшет патрапіў да мяне, я зняў вечку, адклеіў родны завадскі акумулятор, узяў мультиметр, замераў на ім напругу. Аказалася, што родны акумулятор высаджаны. Замераў напругу на новым акумулятары. Вось он, адмечаны зялёнай птушкай. На ім у нас, як і патрэбна, 3,88 вольта. Далей я правёў на планшеце пэўныя замеры. Трэба ўпэўніцца, што на канектары акумулятора няма каратыша. Ставім мультиметр у рэжым празвонкі. Чорны на зямлю, чырвоным мераем піны. Гэта ў нас земляны пін, плюсавы, каратыша няма, тут усё добра. Падключаем у USB раздым перахаднічок. Гэта ўжо дзеля таго, каб абараніць наш ноутбук. Зямля на зямлю звоніцца нармальна, дата плюс, дата мінус, каратыша няма, плюс 5 вольтаў, каратыша няма. Паглядзім, як пачувае працэсар сябе. Ставім мультиметр у рэжым празвонкі дыёдаў. Чырвоны на зямлю, чорным будзем рабіць замеры. Дата плюс, падзенне 859 мВ, дата мінус, падзенне 857 мВ, плюс 5 вольтаў, падзенне напругі 554 мВ. Нормально. Па ланцугах нібыта ўсё добра. І надалей, калі я падкінуў новы акумулятор і націснуў на кнопку Power, вось дзіўна, у нас нічога не адбылося. Ноль эмоцый, поўны шыш.
померяем напругу на конденсаторы. 3,8 вольта поступає. Добре. А ці розходиться напруга по платі. Ну, ось, наприклад, виглядає тут, напевно, дросель. Що у нас тут так на їм? І сюди 3,8 поступає. Значить, вольтаж в повній мірі по платі розходиться. Але ж нічого не відбувається. Далі я поспробував поставити планшет на подзарадку. Подключил я кабель USB, и можно убачить, что подзарадка у нас не працує. Проскочило споживання недзе у 50 мА на секунду, и все, нули. На подзарадку планшет не реагує. Так само, коли ласка, поверьте мне, планшет ни с аккумулятором, ни без аккумулятора ноутбуком не детектится. Надалей, шановні мої, я підпаяв два дротики до планшета. Один на экран, это у нас земля, другий дротик до конденсатора по ланцюгу BAT. Зараз ми поглядим реакцію лабораторного блока сілкування на запуск планшета. На лабораторнику у нас выставлено 4 вольты. Натискаем на кнопку Power. Бачимо, споживання з'явилося у 210 мА. Відпускаємо кнопку. Незворотно споживання падає у 0. Я ще раз натискаємо кнопку. 210 мА. Відпускаємо 0. Що ж, гэта наводить нас на головную думку, что флеш-память находится у стане так званым read-only и не дає процессору, а тут у нас знаходиться процессор Exynos, не дає йому визначатися комп'ютером. Ось такое у нас отрималося, шановне моє, футуристичне ISP злучення. Яно нам потрібно тільки для того, щоб підтвердити наш діагноз, щоб висвітлити фізичний стан флеш-пам'яті. І урешті-решту спробуємо законектити флеш іксами. Выставляем интерфейс ISP и натискаем проверка eMMC. Побежал лог, и программатор нам выписал: не атрымалася инициализовать приладу. Причина OCR Ready Timeout Error Check VCC or eMMC Dead. Ну, усе чули гэтае слово dead, значит мертвый. Давайте еще раз поспробуем. Проверка eMMC. Та ж самая картина. Можно поспробовать погулять с напругой, с герцами. Можно поставить High Power режим узмоцнены. Але ж гэта нам нічога не дае. High Power усталяваны, проверка eMMC. Та ж самая картина. Что ж,
З гэтага я раблю выснову, што ММС у нас мёртвая на фізічным узроўні пад замену. Пэўную колькасць часу я патраціў на пошук спраўнай флешкі. Было 3 варыянты. Першы варыянт – гэта замовіць флеш з AliExpress. Трэба чакаць 3 тыдні ці можа месяц. Не вельмі зручна, ды мне гэта і не так цікава. Цікавага відоса-то не атрымаецца. Куды больш цікава падняць мерцвяка. Другі варыянт – памяняць плату цалкам на спраўную. Гэта яшчэ меней цікава. І тым не менш, былі мною прадпрынятыя спробы знайсці спраўную плату на дадзены планшет. Гэтыя спробы не увянчаліся поспехам. Планшет вельмі апынуўся рэдкім. Ні на рынку Жданович, ні ў Менску спраўную плату мне знайсці не ўдалося. Я пачаў рухацца у бок пошукаў донора, дзе б можна было зняць спраўную флеш. Зрабіў спіс дэвайсаў, дзе запаяна нашая флешка. Сярод тых Samsung Galaxy S4 ці GT i9520. І на рынку Ждановичы я набыў плату, якую гандляр пазіцыянаваў як няспраўную. Яна мне дасталася вельмі танна, а вось пашанцуе, падумаў я. Надзея маленькая была, што можна плаціць нейкая іншая прычына, а не дохлая флешка. Гэтая надзея не спраўдзілася. Пасля таго, як флешка была выпаяна і падкінута у іксы, яна нам выдала тое ж самае, што і родная. Флеш-дейт. Таму яе мы адразу адкідаем у сметніцу. Ну, а гэтая вось платка без флешкі пойдзе ў нас на донары, можа яшчэ што-небудзь яе спатрэбіцца. Таксама на Ждановичах я купіў на будучыню спраўную плату ад Samsung GT i9505. Флешка нам можа калі-небудзь для чаго-небудзь спатрэбіцца. І ў выніку задача паўстала знайсці ўсё ж такі спраўную плату са спраўнай флешкай. Я пакінуў тэлефоны пэўным людзям на рынку Ждановичы, якія займаюцца скупкай былой карыстанні тэхнікі, але ж званкоў ад іх не дачакаўся. Таму ўзяў ініцыятыву ў свае рукі, вызваніў чалавека ў Менску, сустрэўся, і ён мне паказаў вось такі апарат з пабітым дысплейным модулем. Ён казаў, што можна пачуць гукі пампоўкі, а таксама, хаця ўбачыць нічога нельга на дысплеі, нейкім чынам ён вызначыў, што апарат падзараджаецца. Мы ведаем, што калі флешка уваходзіць у стан рэд-онлі, памірае, яна не дазваляе апарату не вызначацца ноутбукам, не падзараджацца. Таму я ўзяў з сабой пауэрбанк, узяў наш нязменны USB-тэстер. Пры сустрэчы з чалавекам падаткнуў і паглядзеў, што сапраўды падзарадка ў нас пайшла, і
пайшла даволі спраўна. І ўжо тады, не думаючы, без сумневу забраў гэтую плату. Флешка выпаяна, зачышчана ад кампаунда. І зараз мы яе будзем падкідаваць у калодку EasyJet Plus і паглядзім, ці жывая яна. Зараз у сокет EasyJet Plus устаўлена флешка, якая мае маркіроўку KMV3W000LM злучнік B310. Наша задача даведацца, ці жывая яна. Адчыняем Z3X EasyJet Box Classic. Абіраем MMC утиліту. Спрабуем задэтэкціць. Скан. Патрэбныя піны ў нас вызначыліся. Націскаем Detect. Опа! Лох у нас вызначыўся. Ура! Флешку мы жывую знайшлі. Рашэнне спіліць мікрасхему флеш памяці, а не выпаяць яе, прынятае не з паветра. Справа ў тым, што працэсар Exynos з запаянай паверху RAM-памяццю, мадэм і сама флешка знаходзяцца вельмі блізка адзін ад аднаго. Па-другое, трэба разумець спецыфіку празрыстага кампаунда, які вытворца выкарыстоўвае на самсунгаўскіх мэйнах. Нягледзячы на тое, што пры праграванні гэты кампаунд становіцца даволі мяккім, але ж ён вельмі моцна трымае мікрасхему. Гэта з-за таго, што вельмі шчыльна ён пад чып заліт. Калі мы паднімем мікруху, то ўбачым, што ён, як празрысты БГ-трафарет, аблягае ўсе нашы круглыя вывады. Таму трэба даволі доўга грэць мікрасхему, каб падняць яе без шкоды для функцыянальных пятакоў. Яны проста могуць адарвацца. І таму, нават накладаючы пласціны для цеплаадводу, усё роўна не ўдаецца падабраць тэрмарэжым, каб пазбегнуць выціскання шароў за межы працэсара, за межы мадэма. Да таго ж, гэты кампаунд мае ўласцівасць выстрэльваць. Шчолк! А да чаго гэта прыводзіць? Прыводзіць гэта да таго, што пайка вывадаў у нас можа пакрыцца мікрашчылінамі, увогуле можа адарвацца. Усё роўна нам трэба будзе здымаць і рэболіць 3 дадатковыя мікрухі. А вы спрабавалі знайсці трафарет на працэсар Exynos 4 Dual 4212? А паспрабуйце. Справа ў тым, што у Беларусі я такога трафарета на гэты проц не знайшоў, на AliExpress таксама не знайшоў. Гэта азначае, што працэсар нам трэба будзе рэболіць нейкім універсальным трафаретам. Справа ў тым, што адразу пасля выхада гэтага працэсара з'явіўся Exynos 4412, і таму гэты працэсар застаўся даволі рэдкім, не распаўсюджаным.
Дык вось уявіце сабе все гэтыя танцы з бубнамі па прыболу 3 дадатковых мікруг. Зразумела, што больш ашчадным метадам падняцця флешкі з'яўляецца яе выпільванне. Каб паспяхова спілаваць мікрасхему, нам трэба разумець яе ўнутраную структуру, прасвяціць, так бы мовіць, яе рэнтгенаўскім бачаннем. Спачатку мы будзем спіліваць пластикавый слой. За ім мы потрапим на слой крыстала. Ён па сваёй кансістэнцыі нагадвае вельмі цвёрды графіт. Пасля таго, як мы фрызой здымем, мы выйдзем на міжслаі, якія складаюцца з медных ланцугоў. Іх можа быць некалькі. 1, 2, 3. Галоўнае, што мы павінны ведаць, што калі мы ўбачым ланцужкі цёмна-аранжавага колеру, то так мы павінны пад мікраскопам вельмі уважліва працаваць, бо да саміх пятакоў, да кампаўндам засталося недалёка. Цярпліва, нікуды спяшацца не трэба. Мы фрызой здымаем гэтыя медныя ланцужкі і даходзім, власна, да самога кампаўнда. Тутака мы павінны спыніцца і далей ужо працаваць якой-небудзь кавыралкай, выдаляць кампаўнд пры дапамозе фена і нізкай тэмпературы, і далей ужо працуем паяльнікам. Вось мы дабраліся, працуем зараз, спіліваем яго. Дабраліся да тэксталітных міжслаёў мікрасхемы. Бачны спецыфічны медны колер ланцужкоў. Зараз іх будзе 2-3 слоя, і за імі пойдуць ужо ўласна нашыя БГ-вывады. Зараз працуем вельмі асцярожна. Таким чынам мы і дабраліся уласна да кампаўнда і БГ-пятакоў. Далей мы пачынаем чысціць кампаўнд з выкарыстаннем фена на нізкай тэмпературы і паяльнікам. Рамку, якая засталася, яна трымаецца выключна на кампаўндзе, яе таксама будзем здымаць фенам. Такім чынам, шаноўныя мае, спільванне вельмі прагрэсіўны метад працы з
з MMC бачым, што ўсё атрымалася вельмі акуратна, увесь кампаунд зачышчаны і плата падрыхтавана для пасадкі донарскай мікрасхемы. Нават ніводнага NC-шнага ПТК у нас не адарвалася. Далей, шаноўныя мае, працуем уласна з флешкай. Адчыняем праграму Shell. Пасля таго, як мы заканекцілі EasyJIT Plus, будзем пампаваць з сайта падтрымкі патрэбныя нам файлы. Адчыняем суппорт файл і набираем у пошуку T311. Found. Значить, тут ми бачимо прошивки. Ось вони. Я обрав передапошнюю прошивку. 1 гигабайт 380 мегабайт вагой. І вельмі важно зайти у папку EasyJIT файл. І для моделі SM-T311 спампаваць дамп. Вось у гэтай папцы T311 злучнік 1 гигабайт, злучнік ОК, і знаходзяцца патрэбныя нам файлы. Там будзе ROM1, ROM2 і Backup XSD. Обираем MMC утилиту, детектим нашу флешу, скан, детект. Логи у нас побежали. Зроблено. Далей обираем вкладку Advanced. Зараз мы будем стирать нашу флешу. Тут мы обираем Samsung Movie формат Unreset. Сервис MMC. Погоджаемся. Далей переходим у прошивальщик. Ставим тушку в Write All MMC регіон. І зараз тут автоматично проставляться файли, які ми спампували з файла підтримки. Отчинить. Бачим, що у нас проставився ROM1, ROM2, а так само XSD файл. Write all ROM. Пошли файлы записываться у флеш. Чекаем. Все, рома наши прописались. Clear log. Натискаем скан и детект. «15 гигабайт ROM1, по 4 ROM2, ROM3, RPMB 512, 1.7 MMC 5.0,
boot partition 1, 4 біта. Все супадає. Флешка наша прописалася. Теоретично, після запайки планшет наш повинен почати підзарадку, ну а так само повинен грузиться до логотипа. Поглядим. Шановне моє, подсобрав я апарат і опаля-мопаля. Ми з вами у режимі Download моди. Нам засталося яще пройти два програмних етапа. Перший будем робити його платною программой Z3X Samsung Tool Pro. Будем прошивать апарат з використанням підфайла, а так само потім гэтай же программой будем обновлять родные email. Отчиняем Z3X Samsung Tool Pro. Обираем підфайл і інші файли прошивки, які ми спампували на сайті підтримки Z3X. Коннектим наш планшет, який вже знаходиться у режимі Download моди до ноутбука. Перед гэтым у опциях обираем, ставим птушки Repartition, Clear, EFS, а так само Update Boot и натискаем Flash. Бачим, что процесс прошивки у нас пошел. Значит, отчиняем программу Odin. Будем рутовать планшет. В окно под назвой AP уставляем чаровный файл поширением MD5
для рутування спамповані на широких просторах інтернета. Коннектим планшет до ноутбука. И натискаем старт. Пошла помповка. Перепомповка. Червоний андроид. Просто трындец. Будем спадзявацца, што наш планшет рутаваны. Надалей. Важно. Отчиняем налады. Параметры распрацоўшчыка, як іх атрымаць, пагугліце крыху у інтэрнэце. Проверяем, ці ўключена у нас отладка по USB. Уключена. Так само тут яшчэ ёсць такая фішка проверить прыкладанні праз USB. У тым ліку ADB. Тут птушку трэба зняць. Зараз адчыняем Z3X самсунгаўскую прогу. Адканектим спачатку планшет. Тискаем на нашу модель, на укладку Repair. Зараз коннектим планшет до ноутбука. І ось тут ён у нас повинен визначитися. SMT311 девайс визначився. Обираем нашу приладу. Ставим птушку каля окна для уписания email. Набираем наш email. Готово. И натискаем кнопку Repair. Калі на планшете з'явіцца паведамленне дазволіць правы суперкарыстальніка, трэба дазваляць, конечно, все. І настаў момант істины. Праверым, ці змяніўся наш email з дэфолтнага на той, што напісаны у нас на этыкетцы унутры планшета. Готово. Email адноўлены. Зараз мы штурхаем арыгінальны
акумулятор, на выводах якога мультиметр нам показывал нули. Справа ў тым, што контроллер акумулятора павёў сябе прадугледжана і перапыніў разрад акумулятора своечасова. На банках, калі замераць напругу напрамую у абыход контроллера, 2,66 вольта. І зараз я малым токам подзараджаю акумулятор до того зараду, калі контроллер пропустить процесс подзарадки и планшет зможа самостойно подзаряжать свой родный оригинальный аккумулятор. На лабораторнику споживання у 350 мА. Менавіта такой мяжой я абмежаваў ампераж. Хутчэй за ўсё, конечно, не будем загадывать, але ж хутчэй за ўсё арыгінальны акумулятор будзе спраўным. Нават і не ведаю, які ставіць. Ці новы, але ж копію, ці стары, але ж арыгінальны. Вось дылема, а? На жаль, як мы не імкнуліся пазбегнуць праблемаў, звязаных з нагрэвам платы, пазбегнуць канчаткова нам іх не ўдалося. Пасля таго, як мы аднавілі родны імей, ён у нас праз 6-7 гадзінаў тэставання зляцеў. Я ўбачыў замест яго нулі. Сетка у нас знікла. Потым яна некалькі разоў з'яўлялася і знікала. І, адпаведна, імеі у нас былі то 0,0, то дэфолтны імей. Гэта кажа толькі пра тое, што пайка пад мадэмам парушылася, і нам трэба яе аднавіць. Таму зараз будзем выпаивать модем, рыболить его и сажать назад. Модем адрыболены и место для посадки на плате падрыхтавана. Далей, як кажуць, з Богом. Шановные мои рыбол, модема завяршыўся станоўча, і мы нашыя паўторна аднавіліся, і зараз планшет спраўна працуе. Я падзараджаю яго, рыхтуюся вяртаць замоўцу. Мой замоўца Саша, перадаю табе са старонкі свайго канала шчырае прывітанне. Давайте з вами позвоним на планшет. Позвоним на мою сервисную симку. Включим громкую связь. Раз, два, три, четыре, пять. Проверка связи. Прием, так бы мовить. Як ви бачили, сувязь у нас у наявності. Усе хваробы дадзенага планшета мы перамаглі, а яны былі цяжкія. Гэта не толькі перамога сервісніка, гэта сумесная перамога сервісніка і замоўцы.
Бо, прыгадаю, менавіта замоўца аплочвае рамонт, аплочвае запцацкі. Усяго вам найлепшага у новым 2019 годзе. Няхай збываюцца вашыя мары. Я пайду манціраваць гэтае відэа, каб паказаць вам усе прыгоды, звязаныя з дадзеным планшетам. І да сустрэчы на канале Воха Сервіс падчас наступнага рамонту. Да пабачэння!